Вы принимали участие в съемках реалити-шоу «Понаехали два каникулы вслепую», которое снимала наша телерадиокомпания. И девушки, участницы кастинга, были у вас в студии и пытались высказать свой взгляд на ваши работы. Как вы считаете, сегодня молодые люди, которые, в общем-то, живут в интернете, способны ли вот так вот вживую, не прячась за аватарками, рассуждать, мыслить, высказывать свой взгляд и видеть вашу работу? е, мне вельмі спадабаліся удзельнікі шоу. Некаторыя погляды для мяне были новымі і гэта было цікава для мяне. І так як гэта і адбыва такі адваротны рух ад гледача до аўтара, гэта цікава і цікава, што ўглядач мае сваё меркаванне, яно можа не супадаць. лю разных аутара. поколений по-разному оценньваюць работы, наверное опираясь на какой-то свой жизненный опыт ассоциацыі, Они должны бытьць разнымі яны павінны быць рознымі безумоўна і гэта не мінуча тому што мы вырашлі на адных букваах а яны ўжо на іншых